Некалі яны дасягалі асабістых вышынь у спорце, а сёння перадаюць вопыт, трэніруюць моладзь, рыхтуюць будучых чэмпіёнаў. Алесь Манюк, як і яго сённяшнія самыя маленькія выхаванцы, прыйшоў у таэквандо ў 5гадовым узросце. Прымаў удзел у міжнародных спаборніцтвах. Дзякуючы непераадольнаму жаданню і вытрымцы стаў майстрам спорту. Сёння яго метад працы з дзецьмі – пахваліць, калі ёсць вынікі, зазначыць, калі ёсць памылкі. Они развиваются, привыкают к этому всему. Ну, как правило, дети в 15 лет могут прийти и потом стать чемпионами. Аб тым, як няпроста даюцца перамогі ў спорце, ведае Алеся Даўгалюк. У гімнастыку яна прыйшла зусім маленькай, зараз рыхтуе да спартыўнага золата старанных дзяўчат. Тренерам быть сложнее, потому что это двойная ответственность. Это ответственность и меня как тренера представить, да, и представить то, как я научила чему ребенка. И то есть все зависит от того, как ребенок выступит, это же мой результат. Матывацыя спрэя прагрэсу, лічыць трэнер, а таму ва ўмовах часовага спынення традыцыйных рэспубліканскіх і міжнародных спаборніцтваў стварыла свае ўнутрышкольныя. Менавіта так падтрымлівае ў тонусе маленькіх спортсменок. Я хочу стать олимпийской чемпионкой. А что для этого нужно сделать? Ну, каждый день работать. Готова каждый день работать? Трэнеры, як ніхто іншы, па сваім вопыце ведаюць, як пераадольваюцца цяжкасці і перашкоды. І ў прафесійнае свята ўсім, хто мае дачыненне да спорту, жадаюць волі да перамогі і новых вышынь. Софія Бережная, Тыгран Акапян, тэлерадыёкампанія «Брэст».